Камітэт дзяржаўнага кантролю Гомельскай вобласці на гэтым тыдні правядзе тры гарачыя лініі. Заўтра жыхары рэгіёна змогуць звярнуцца па пытаннях, звязаных з эфектыўнасцю прымаемых мер па навядзенні парадку на тэрыторыях і аб'ектах. 27 верасня па пытаннях рацыянальнага выкарыстання зямельных участкаў, а 28 верасня гарачая лінія будзе прысвечана выкарыстанню аб'ектаў нерухомасці. Спецыялісты будуць працаваць на прамых тэлефонных лініях з 11 до 12. 30. Звертаться треба по номерах у Гомелі 23-83-88, 23-83-97.